ад героя нашай сённяшняй перадачы шмат у каго прыгарыць. Малако, яешня, а можа быць і булка якая. Бо герой гэты быў пры жыцці гарачы, дзейсны, нарабіў шмат чаго і сышоў у нябыт, так і не прапісаўшы свой статус у гісторыі. Заняты, у пошуку, вольны. Гаварыць сёння будзем пра вайскоўца, авантурыста і крыху палітыка Станіслава Булак-Балаховіча, першага беларуса, які прыдумаў сабе тытул бацька. Што, канешне, так сабе рэкамендацыя. Што? Хто бацька? Я бацька. А вось былі ў мінулым і іншыя бацькі. Паслухайце, цікавая гісторыя. Толькі не забудзьце перад праглядам зняць рондаль з пліты. Стасік Балаховіч нарадзіўся ў 1883 годзе на мяжы Літвы і Беларусі ў сялянскай сям'і. Ягоныя бацькі былі прыслугай у мясцовых паноў. Бацькі хацелі зрабіць са Стасіка святара. Але хлопец ужо ў дзяцінстве праявіў упартасць. Замест семінарыі ён скончыў сельскагаспадарчыя курсы. І да Першай сусветнай вайны працаваў загадчыкам аднаго са шматлікіх маёнткаў на Віленшчыне. На сваім апошнім месцы працы Станіслав Булак-Балаховіч арганізаваў добраахвотную пажарную каманду і сам узначаліў яе. Відаць, ужо ў тыя часы Станіслав любіў гарачыя кропкі. Вітя, што там шуміць? Гэта я званю пане Станіславе. Пажар! Як толькі ў 1914 годзе грымнула вайна, Станіслаў з братам Язэпам сабралі навакольных дзецюкоў, гэта быў раён Дзесны, абмундзіраваліся як маглі і адправіліся на фронт добраахвотнікамі. Віця, што там зноў звініць? Гэта я шумлю, пане Станіславе. Я за вами. Пачакайце мяне. Я ўжо адзяваюся. Хвілінчку. Я гатоў. От рад. Пачакайце! 30-гадовы аграном адразу паказаў сябе смелым і вынаходлівым жаўнерам. Дакладней, уланым. Балаховіча залічылі ў кавалерыю, таму вобраз гэтага чалавека у нас непарыўна звязаны з коньмі. На большасці фотак ён пазіруе на прыгожых скакунах. 30-гадовы аграном на кані? З вусамі. Ведаем аднаго такога. А, вы пра гэта? У яго ж каня няма. Затое ў яго шпіц. Таксама парода. За часамі вайны Станіслаў быў неаднойчы паранены і кантужаны. У 1915 годзе ён патрапіў у засаду да немцаў, але з боем прарваўся і змог папярэдзіць сваіх пра наступленне ворага. У тым жа годзе змог адбіць у немцаў вялікі абоз, за што атрымаў сваё першае афіцэрскае званне. У 1916 годзе Станіслава паставілі камандзірам аднаго з партызанскіх эскадронаў Паўночнага фронту, які выконваў баявыя заданні ў тылу ворага у раёне горада Рыга. Бальшавіцкі пераварот 1917 года Балаховіч сустрэў у шпіталі пад Петраградам. Але на той момант Станіслав Балаховіч быў ужо не проста параненым афіцэрам, якога выкінула на сметніцу гісторыі заканчэння вайны. У чэрвені 1917 года, калі ў расійскім войску дазволілі салдатам выбіраць сваіх афіцэраў... Як гэта выбіраць? У войску ж не выбіраюць. А вось была такая гісторыя. Калі здарылася лютаўская рэвалюцыя 17 года, то ў Расіі раптам з'явілася дэмакратыя, з якой у гэтай Расіі проста не ведалі, што рабіць, бо нічога падобнага раней там не бачылі. І дэмакратыя раптам пачала з'яўляцца ў самых нечаканых месцах, напрыклад, у войску. Салдатам дазволілі галасаваць і выбіраць сваіх афіцэраў. І вось адзін з салдацкіх камітэтаў выбраў сабе камандзірам эскадрона Булак-Балаховіча. Таму ў 1917 годзе Балаховіч меў пад камандаваннем вайсковы атрад, падпарадкаваны асабіста яму. Таварышы, хто за майго любімага бацьку атамана Станіслава? Падвайце рукі! Ён наш бацька, і ваш бацька, і мой бацька, і ўсіх бацька. Галасуйма за яго, за нашага любімага атамана!
У сітуацыі суцэльнай анархіі Балаховіч спачатку падаўся да чырвоных. Але эстэтычныя разыходжанні з чырвонымі ў Балаховіча пачалі фарміравацца амаль што адразу. Таму літаральна праз некалькі месяцаў атрад Балаховіча вырашыў перайсці да белых. У складзе белай арміі Балаховіч праявіў сябе па-рознаму. Ён атрымліваў баявыя ўзнагароды за эфектыўныя дзеянні, ладзіў балючыя партызанскія рэйды ў тылы чырвоным, але ў той жа час актыўна інтрыгаваў, сварыўся з начальствам і ўсімі сіламі стараўся прабіцца наверх. Карацей, быў эфектыўным, але вельмі нязручным вайскоўцам. У 1919 годзе Балаховіча зрабілі генерал-маёрам за паспяховую абарону Пскова ад бальшавікоў, але адначасова абвінавацілі ў вырабе фальшывых грошай, а таксама празмернай жорсткасці. Ён павесіў у Пскове каля 120 чалавек. О, за што павесіў? За шпігаванне на карысць чырвоных. Хаця як там у самой справе было, мы, напэўна, ўжо не даведаемся. Канфлікт паміж кіраўніцтвам арміі і Балаховічам узмацняўся яшчэ і па палітычных прычынах. Генералы Юдзеніч і Радзянка былі ярымі манархістамі і выступалі за адраджэнне царскай улады. А вось Балаховічу усе гэтыя гульні ў цароў былі мала цікавыя. Ён выступаў за сялянскую рэспубліку, пажадана на чале з сабой. Ну вось адзін в адзін. А шпіца дакладна не было? Шпіца нібыта не было. Хаця сімпатычны сабачка ў Балаховіча быў. Па выніку, пасля таго, як страсці накаліліся па максімуму, Балаховіч разам са сваім войскам, коньмі і сімпатычным сабачкам збег ад белых да эстонцаў. Пане Станіславе, можа вы мне нарэшце адкажаце, дык за каго мы ваюем? За чырвоных, за белых, за эстонцаў ці за палякаў? Я ўвогуле не разумею. Дайте мне яснасць. Мне яснасці трэба, пане Станіславе, найяснейшы. Яснасць дзе? Дзе яснасць? 18 кастрычніка 1919 года адбылася важная падзея для далейшай біяграфіі Балаховіча, зрэшты і для гісторыі ўсёй Беларусі. Ён сустрэўся з прадстаўніком урада БНР, Кастусём Езавітавым. БНР тады ўжо 1,5 гады як існавала і мела сваіх прадстаўнікоў у суседніх краінах. Езавітаў вельмі цікава занатаваў тую гутарку. Бачусь з прадстаўнікамі атрада генерала Балаховіча. Балаховіч цяперака зусім вольны чалавек. Хацеў бы быць бліжэй да бацькаўшчыны, Вільні. Лічыў адзін раз сябе літвіном, але цяпер даведаўся аб беларусах і сам не ведае, хто ён. Трэба, кажа, пазнаёміцца з картай, рухам і гісторыяй. А каб яшчэ лепш пазнаёміцца з картай, рухам і гісторыяй, падпісвайцеся на YouTube-канал Белсат History. Стаўце падабайкі. І каментуйце, таварышы, каментуйце! Каментары – гэта зброя пралетарыяту. Каб перацягнуць генерала на свой бок, Езавітаў прымяніў аргументы, добра вядомыя ўсім ветэранам інтэрнэт-дыскусій старых часоў. А якую пан мову ведае, літоўскую ці беларускую? А ці ведае пан, што ў яго беларускае прозвішча, а не літоўскае? Балаховіча гэта праняло. Ён сказаў, што гатовы бараніць БНР. Ужо праз месяц яму былі перададзеныя дакументы, штамп асобнага атрада БНР і, канешне ж, грошы. Без грошай Балаховіч нічога не рабіў. За грошы то кожен хорошы. Стаўшы беларускім войскам, атрад Балаховіча працягваў змагацца за незалежнасць Эстоніі, што, праўда, не вельмі доўга. Праз некалькі месяцаў пасля таемных перамоваў з Пілсудскім атрад Балаховіча перайшоў у польскае войска. Белыя, чырвоныя, эстонцы, літоўцы. Хто пісаў гэты сцэнар? Нічога не зразумела. Сцэнар гэты пісаў сам Балаховіч. Відавочна, што ў Эстоніі яму ўжо крыху не хапала аганьку. А самы аганёк у 1920 годзе быў якраз у Польшчы. Балаховіч біўся з бальшавікамі ва ўкраіне, а ў жніўні месяцы падчас знакамітай бітвы над Віслай прыкрываў адзін з флангаў польскага войска. Менавіта пасля варшаўскай бітвы пачаўся зорны момант у гісторыі беларускага атамана. Гісторыя гэта выглядае так. Пілсудскі, майстар ваенна-палітычных інтрыг, прапанаваў Балаховічу аб'яднацца з рускім палітычным дзеячом Барысам Савенкавым
для супольнага паходу супраць чырвоных. Барыс Савенкаў той яшчэ крэндзель, па авантурнасці і па ключастасці лёсу вельмі блізкі да генерала Балаховіча. Таму яны досыць хутка паразумеліся і ўтварылі супольную баявую адзінку, якая аб'ядноўвала беларусаў і рускіх для паходу па вызваленню Беларусі, а пасля і Расіі. Такім чынам Балаховіч зноўку стаўся камандзірам арміі белых. Як ви мені усі вже задолбали. Пане Станіславе, можна ми хоч раз повоюємо за некого одного, а не за того, не за того. П'ятое невядома за кого. Калі ўжо ўсё гэта устаканіцца? У верасні 1920 года войскі Балаховіча, а было іх каля 20 тысячаў, спачатку ўзялі Пінск, пасля Тураў, Петрыкаў і па выніку да канца восені дайшлі ажно да Мызыра. Атрымалася, што беларускі атаман як гарачым ножом праз масло прайшоў праз усё Палессе, гонячы перад сабой бальшавікоў. Гэта было трыумфальнае шэсце. Пра палескі паход па выніку ходзіць вельмі шмат міфаў. Адныя распавядаюць пра яго як пра паход банды садыстаў, якія толькі і займаліся тым, што рабавалі, знішчалі, палілі і вешалі. І гэта дзесьці праўда, але не зусім карэктнае. Войскі Балаховіча несумненна расстрэльвалі за малейшае падазрэнне прыязнасці да камуністаў. Але такія паводзіны на той час, на жаль, былі нормай. Так рабілі і палякі, і чырвоныя, і белыя, і літоўцы, і украінцы. 7 гадоў бесперапыннай вайны прывялі да таго, што ваяры ўсяго кантынента сталіся варварамі, якія мала цанілі чалавечае жыцці. Іншыя апісваюць гэты паход як вызваленне Беларусі пад бел-чырвона-белым сцягам. Але і тое не зусім праўда. Да Турава Балаховіч ішоў пад расійскім трыкалорам, бо кіраваў аб'яднаным войскам і толькі ад Турава падняў бел-чырвона-белы сцяг, калі памянялася палітычная кан'юнктура. Што праўда, у Мазыр атрад атамана заходзіў ужо пад нашымі бел-чырвона-белымі сцягамі. Але сцягі сцягамі, а з вайсковага пункту гледжання гэты паход не падтрыманы афіцыйна уладамі Польшчы быў суцэльнай авантурай, які мусіў праваліцца. Пад Мазыром бальшавікі пачалі нарэшце цісніць атрады Балаховіча, і яны вымушаныя былі адступаць назад, у Польшчу, дзе і былі раззброеныя. Слухай, Но ты казаў, што ад гэтай праграмы у некага можа прыгарэць. Дык вось, у мяне прыгарэлі мазгі. А ў мяне закіпелі і зараз вушэй пацякуць. А я вообще нічога не цямлю. ну, гэта зразумела. Это вельмі складаны этап нашай гісторыі, але вельмі важны. Вось уявіце, ідзе Балаховіч па Палессі, ідзе спачатку пад рускім сцягам, пасля пад беларускім. Прычым ідзе па згодзе з польскім урадам, хаця самі палякі не ўдзельнічаюць у гэтым паходзе, бо фармальна вайна скончылася. І хоча Балаховіч вызваліць Беларусь, пра існаванне якой даведаўся толькі год назад. Матывацыя салдат ягоных, якія ідуць за ім, абпаленых вайной мужикоў з розных куткоў імперыі, таксама, мякка кажучы, розная. Тут можа і прыгарэць. Пасля вайны Балаховіч хоць ужо і не браў зброю ў рукі, але ад спраў не адышоў. У пачатку 1920-х гадоў ён кансультаваў антысавецкіх партызанаў у Беларусі. Стварыў ветэранскую арганізацыю, якая дапамагала ягоным былым жаўнерам. Заняўся бізнесам, конегадоўляй у Белавежскай пушчы. Калі ў 1936 годзе пачалася вайна ў Гішпаніі, паехаў інструктаваць партызанаў, якія ваявалі на баку Франка. Дык Франка ж фашыстам быў. Ну так, фашыстам, але не такім. Бо Балаховіч паслядоўна ненавідзеў Адольфа Гітлера. Нават выдаў 2 кніжкі, накіраваныя супраць нямецкага дыктатара. Таму адрозніваў 2 розныя гэтыя фашызмы. Лёс наканаваў Балаховічу загінуць са зброяй у руках. У 1939 годзе нямецкія войскі ўвайшлі ў Варшаву. І стары генерал заняўся тым, што лепш за ўсё умеў – арганізацыяй партызанскіх атрадаў. У маі 1940 года нямецкі патруль спыніў старога Балаховіча на вуліцы ў раёне варшаўскай Прагі. Балаховіч пачаў адстрэльвацца і загінуў. Месца ягонага пахавання нам невядомае. У беларускім нацыянальным міфе ёсць вялікі недахоп вайсковых герояў.
Можа таму асоба Балаховіча, адзінага дзеяча, які меў пад сваім кантролем рэальную вайсковую беларускую сілу у пачатку 20-го стагоддзя, заўсёды прыцягвала так шмат увагі, як ад прыхільнікаў, так і ад ворагаў. Все разважалі пра тое, ці можа у пантэоне паміж Скарынам і Агінскім стаяць такі вось неадназначны генерал. Цяжка сказаць, бо Балаховіч найперш быў арганічным гульцом сваёй эпохі, часу анархіі і развалу імперыі. Ён марыў пра вялікую ўладу і вайсковую славу, інтрыгаваў, прыстасоўваўся, мяняў уладароў па некалькі разоў на год, праяўляў жорсткасць, незразумелую нам цяперашнім, але цалкам звычайную для тых часоў, і шукаў сваю радзіму. Шукаў, але не знайшоў.